Ці вы калі-небудзь думалі, якая колькасць шызы вакол нас мае адну крыніцу? Ну то бок людзі, якія вераць у тое, што Атлантыда была сапраўднай. Людзі, якія вераць у тое, што калісьці жылі гіганцкія трохметровыя людзі. Нават лухта пра так званых арыйцаў. Усё гэта існасна мае адну крыніцу. І я зараз не пра канал РЕН-ТВ ці канал History. Я маю на ўвазе сапраўдную інтэлектуальную крыніцу такой колькасці шызы вакол вас, пра якой вы нават не здагадваліся, што гэта ўсё паходзіць ад існасна аднаго чалавека. Знаёмцеся, перад вамі Елена Петроўна Блавацкая. І яна ў 19 стагоддзі была рок-зоркай акультызма. Яна распрацавала сваю такую вельмі комплексную сістэму філасофска-містычную, можна сказаць. Яна там натырыла нешта з індыйскіх перакананняў, нешта з буддзізма, нешта з хрысціянства, нешта там з Егіпта ўзяла. Назвала яна ўсё гэта аднім тэрмінам тэасофія. І ў сваёй галоўнай працы «Таемная дактрына» яна у тым ліку ўзялася з пункту гледжання сваёй філасофіі выказаць сваё бачанне гісторыі чалавецтва. Яна, дарэчы, у тым ліку абапіралася там на Дарвіна ў нечым і гэтак далей. І вось у сваім бачанні гісторыі чалавецтва Елена Петроўна Блавацкая у тым ліку, напрыклад, пісала про тое, што калісьці была Атлантыда, калісьці жылі такія арыі. І увогуле там вельмі цяжкая ў яе ідэя, але большая частка вось гэтых рэчаў пра Атлантыду, гіганцкіх людзей, усё гэта яна. Прычым, дарэчы, Блавацкая, яна яшчэ разрабіла ідэальную проста схему таго, як прадаць усім свае ідэі, як уплываць на іншых людзей. Яна не казала нікому, што гэта яна прыдумала. Не, у яе был ідэальная проста схема. Яна слухае нейкіх таемных майстроў з іншага свету, якіх толькі яна можа разумець. Яна нічога не прыдумае, яна проста піша тое, што яны ёй кажуць, і ўсё. Як да яе дакапаешся? Яна ж нічога не прыдумала, гэта майстры ёй надыктавалі вось гэта ўсё пра Атлантыду, і ўсё. І, дарэчы, калі яна пісала пра арыйцаў, усю гэту штуку, яна не ўкладала ў гэта такога сэнсу, які мы зараз думаем, калі пра гэта чуем. Бо у яе ўвогуле былі такія перакананні вельмі, ведаеце, касмапалітычныя. Яна была за правы людзей і гэтак далей. Гэтую тэрміналогію ўзялі потым усе фрыкі, якія былі ў 20-м ужо познім стагоддзі. Увогуле і Атлантыда, і гэтыя сілкі, якія там нібыта даўно жылі, гэта ўсё таксама нібыта былі сімвалы, хоць яна заўжды казала, што гэта не сімвалы, гэта сапраўды так і было. Таму вельмі шмат рэчаў у свеце, якія вам могуць казаць, што гэта нешта схаванае, там, веды ад вас, ці нешта вам пачынаюць распавядаць пра нейкія спецыфічныя азіяцкія практыкі, егіпецкія практыкі, ёсць вялікая верагоднасць, што гэта ўзялі калісьці з Блавацкай. А менавіта яе фантазія ў нейкіх на тэму.